Вітаю вас у эфіры беларусацэнтрычны незалежны праект пара. Сённяшні выпуск прысвечаны адказам на пытанні ад гледачоў, у тым ліку пра Сергея Ціханаўскага. Давайте пагутарым, пакуль яшчэ абмяркоўваюць Ціханаўскага. Хачу падзяліцца асабістай гісторыяй з ім звязанай, ну і пагутарым пра больш важныя рэчы, што можа быць у Беларусі. Вось прайшоўшы тыдзень, поўнае інфармацыйнае зацішша. І гэта той самы момант, калі рыхтуюцца самыя сенсацыйныя гучныя рэчы. Дык вось што можа быць? Ёсць сцэнары, якія абмяркоўваюцца ў Еўропе на розных самітах украінскімі экспертамі. І гэтыя сцэнары, якія могуць всю Еўропу шакаваць і ўжо ў хуткім часе. Канешне, шакаваць беларусаў, таму што гэта рэчы, якіх вы не бачылі нават у кіно. І яны звязаныя з Беларусю, на жаль. Першае пытанне, што я думаю пра Сергея Ціханаўскага. А тое самае думаю, што думаю ў 20-м годзе. Таямніца для мяне Сергей Ціханаўскі. Можа быць, канешне, не ведаю, месія, Божы пасланнік. Ніхто не ведае Божых планаў. І ў мяне пытанні да Сергея Ціханаўскага тое ж самае, што і ў 20-м годзе. Я зараз іх пералічу, гэтыя пытанні. Ну, у папярэднім відэа на пары Сергей Бульба выказаў гіпотэзу, што выпуск Ціханаўскага гэта рэалізацыя плана Нуланд, вот стратэгіі захада датычна Беларусі. Рэжыма не стане, калі яго не стане, калі нешта здарыцца з Лукашэнкам, мы пачакаем, нам патрэбны інструмент захада, вот, дымсілы легітымныя, атачэнне Ціханаўскай, мы на іх робім стаўку. Але праблема з гэтым атачэннем, што непапулярныя людзі ўнутры краіны проста швах. І трэба ўмацаваць гэты канструкт папулярнай асобай. Вот, выпусцілі Сергея Ціханаўскага. З розных прычынаў это выгадна і Лукашэнку. У папярэднім відэа прагучала, чаму, не буду зараз заглыбляцца. Но такая інфармацыя, гіпотэза, якая крытычнай можа быць датычна Сергея Ціханаўскага, некаторыя яго як небажыцеля, значыцца, прадстаўляюць. Вырашыў выйсці на сувязь з Сергеем Ціханаўскім. Вот я маю пытанні, вы тут раздаёце інтэрв'ю, там, Deutsche Welle, Радыё Свабода, Зеркала, Наша Ніва, там, каму там шэрагу медыяў, можа і мне можаце выдаткаваць 20 хвілін. Чалавек заняты, там, здароўе, паездкі, 5-10. Я разумею гэта все, ну, я павінен быў прапанаваць згодна журналісцкай этыкі. Значыцца, звярнуўся ў офіс Ціханаўскай, перадаў пытанні, значыцца, просьбу, перадайце Сергею Ціханаўскаму, перадалі нейкаму памочніку, там ужо ці памочнік, ці прэс-сакратар. Маўчок. Я тады звярнуўся праз аднаго блогера, які вось поруч з Ціханаўскім, сумесныя фоткі. Кажу, слухай, калі ласка, перадай Ціханаўскаму, ну, вот, ёсць такое пажаданне, хочам задаць пытанне яму, так незручнае. Ну. Мне трэба, каб эта інфармацыя дайшла. Ну і нібыта інфармацыя дайшла да гэтага нейкага памочніка. Ну і што? І маўчок. Я пытаюся у гэтага чалавека, які перадаваў, слухай, ну, што там, як сітуацыя? І ён кажа, так у цябе на канале всякія там фрыкі кшталту Сергея Бульбы, чаго это, значыцца, брудам Ціханаўскага паліваюць, чаго это ён будзе даваць інтэрв'ю табе. Па-таварыску, не агрэсіўна, нармальна гэты чалавек сказаў, патлумачыў, так бы мовіць, сітуацыю. Ну, можа быць, там будзе фестываль, пад'едзь, вылаві там Сергея, пазнаёмся прыватна. Я нікога не буду вылаўліваць. Значыцца, а наконт фрыкаў, ну вот Сергей Бульба і пабольш праглядаў, чым Сергей Ціханаўскі набіраў. Праўда, ва ўкраінскай медыяпрасторы былі відэамільённікі. Чалавек мае вышэйшую адукацыю. Чалавека любяць глядзяць, глыбіня праглядаў відэа сур'ёзная. Чалавек беларускамоўны. Чалавек беларусацэнтрычны. Кажа цікавыя рэчы, чаму ён фрык. Той чалавек, які мне казаў пра гэта, ну, таксама не кентерберыйскі прынц, так? Я таксама Оксфорд не сканчваў. Ну, сканчваў Белдзярж універсітэт, дыпламаваны журналіст, сканчваў, чым ганаруся, ліцэй пры БДУ, у Оксфорд не шоў. А параіцца датычна геапалітыкі магу з выпускнікамі Оксфорда, магу з прафесурай раіцца. Вось у чым нюанс. Таму такога пыхлівага стаўлення, ну, это абуральныя рэчы, это гонару этому всяму атачэнню, канешне, не робяць. Тая самая гісторыя ў мяне была з Ціханаўскім у 20-м годзе.
Я нагадаю вам контекст 2020 года. Значыцца, конец 19-го, паглыбленая інтэграцыя, Расія цісне на Лукашэнку, мы ведаем, што будуць выбары, дорожныя карты там ціснуць па поўнай праграме, штосьці вот будуць прадпрымаць. Пазней мы зразумелі, што Расіі трэба было. Стратэгічны кантроль над Беларусю, агрэсія, напасці на Кіеў. Ну, все ж збылося. Правільныя былі перасцярогі нашыя, праўда? У Пуціна з Лукашэнкам не ўсё гладка, мякка кажучы, так? Лукашенко яго пад'ялдыквае, там парад на 9 мая і гэтак далей. Ну, чымсьці это паганым скончыцца. І тут на палітычным небасхіле з'яўляецца Сергей Ціхановскі, вельмі папулярная асоба з публікай. Мы тады рабілі буйны праект, які кепска набіраў у Ютубе на той момант, а класна набіраў в аднакласніках, там тысячы каментароў. Было одно відэа, 11 тысяч каментароў пад ім. І от гэта была такая публіка Ціхановская, часта з рэгіёнаў. Людзі, якія хацелі справядлівасці, хацелі там пераменаў. Не любілі Лукашэнку, але любілі Пуціна. Вот такія былі людзі. Вот ім у дзясятку Ціхановскі стрэліў, а яны яму перадалі, скажем так, транзітную энергію. Ну, час для пераменаў саспеў. Ну. Праўда, вельмі пікантны быў геапалітычны кантэкст. Потым з'яўляецца Віктор Бабарыка. Мы записываем перадачу. Бабарыка яшчэ не паведаміў, што ён ідзе на выбары. Не было гэтага выбуху, не было гэтага відэа ў Фейсбуку. Я ўжо разумеў, што ён ідзе, таму што это паліттэхналогія. Ну, выйшаў першы праграмны артыкул у газеце «Свабодныя новасці», аўтар Тамковіш, там, дзе Бабарыка расказваў пра культурны код зямлі там і гэтак далей. Ну, праграмны артыкул. Потым Тутбай, там шэраг медыяў. Я разумеў, што ён ідзе на выбары. Карацей, я звязваюся з Ціхановскім, каб запрасіць на эту перадачу. Я занят, я не магу, я в отъезде. Я звязваюся з Бабарыкам. Бабарыка праз памочнікаў Белгаспромбанку свайго там ці сакратара водзіць занос. Значыцца, то буду, то не буду. З гэтым сидзець не буду, з гэтым буду. Вядзіце на праграму Паўла Данейку, а Павел Данейка не можа. Саскачыў Бабарыка. Праўда, ў студыі быў Павел Северынец, які сказаў, што ён не бачыць, што там Ціхановскі пракрамлёўскі чалавек, што яны на кантакце, і ён паважліва ставіцца да Ціхановскага. Гэта быў аргумент. Северынец – это чалавек з рэпутацыяй такой вельмі сур'ёзнай. Дык вось пра што я хацеў спытацца. Вось ты перамагаеш Лукашэнку, ламаеш рэжым. Ну, Расія ўводзіць Росгвардыю. Альбо ўводзіць проста войскі. Таму што ім патрэбна для чагосьці Беларусь, яны націскаюць. Што ты будзеш рабіць? Як ты будзеш этаму процістаяць? Мы ведаем, што ў прынцыпе там міліцыя, войскі, што там куча прарасійскіх элементаў. Што ты зробіш? Далей ты прапаноўваеш душыць санкцыямі. Значыцца, ты абяцаеш ламаць. Які твой план? Якая там твая стратэгія? Хаця б у нейкіх агульных рысах. Што там у галаве? Ці ёсць нешта? Таму што, даруйце, калі ласка, нам прапаноўвалі ў 21 годзе, у 20-21, што Дэмсіла ў Беларусі ёсць план перамогі і стратэгія перамогі. І там ужо да весны Лукашэнкі не стане, апынулася, што это проста пшык, нічога не было, абсалютныя фантазіі, а розныя там чорныя кнігі Беларусі, што там є, план перамогі. Потым ужо пазней беларускі гаюн, які такім падаваўся цікавым праектам, узламалі, дадзеная у рэжыма, села безліч людзей, нават, прабачце, не сказалі. Ну, таму які на гэты раз у цябе план? Вот апроч дэкларацыі, ламаць рэжым, перамены, ну, якая там плюс-мінус у цябе план? Ну, это лагічнае пытанне. Як ты будучыню Беларусі бачыш? Ну, калі чалавек, дарослы мужик, у 2017 годзе ездзіць у Крым, ну, што ў цябе ў галаве? Ты гісторыю ўвогуле ведаеш? Ты, ну, як гэта разумець? Альбо відэа выстаўляюцца, што нібыта ўжо Ціхановскі пераасэнсаваў, бомба там падае на Манхэттен. Ну, такое было. І было не ў юнака, не ў падлетка, а было ў дарослага мужика, ужо з бэкграундам у жыцці, там, з поспехам у бізнесе і гэтак далей. Што ў цябе сёння ў галаве? Лагічнае пытанне. Не хоча Ціхановскі размаўляць. Вось пікіроўка з пазняком у медыях. Значыцца, да, там гістарычная асоба, больш за ўсіх зрабіў пазняк, там, магчыма, чым хто, але мяне брудам палівае. Паедзь сустрэнься. Праяві як палітык схільнасць да канструктыву. Пагавары з пазняком.
Пагавары, калі ты збіраешся у чымсьці разабрацца там і гэтак далей. Ну, по-мойму, это неразумныя паводзіны, пікіроўку праз медыі. Выстройваць, тым больш, калі ты з сябе, значыцца, меціш тут на ролю лідара і збіраешся беларусаў зараджаць. Зарадзі канструктыўнымі думкамі, а не лозунгамі пустымі. Вот такое у мяне меркаванне пра Ціханаўскага. Цёмны конік для мяне. Я жадаю яму поспехаў. Мы заўсёды людзям, якія будуць рабіць канструктыўныя рэчы на карысць беларускіх нацыянальных інтарэсаў, будзем падтрымліваць такіх людзей. Ну, што тычыцца Ціханаўскага, калі ён не будзе, скажам так, рабіць ухіл на нейкае вывучэнне, я пра мову маўчу. Для мяне незразумела, ну як палітык можа па-беларуску не ўмець размаўляць, Бог з ім. Але павінны быць нейкія базавыя веды гісторыі, увогуле геапалітыка павінна быць не пустым гукам, каб разумець нейкі кантэкст, так? Слова стратэгія павінна быць не проста для інтэрв'ю ў медыа, трэба ж нейкую стратэгію мець, а не проста расказваць пра там слом рэжыма. Вот такое ў мяне меркаванне, хоць жадаю ўсяго найлепшага. На прайшоўшым тыдні было падазронае інфармацыйнае зацішша. Толькі штосьці пра каровы дохнуць, добрая малочная вытворчасць. Працавалі на вынік такія камбікармы, што высыхаюць за некалькі год бедныя тыя каровы, мясакамбінаты мяса не прымаюць гэтых худых кароў, і праблема дохнуць. Но это з улікам геапалітычнага кантэкста не самая вялікая праблема. Потым 2 дні на белце асноўнай навіной вісела, што нас уратуе казадойства там ці казаводства. Вось. Ну не да смеху насамрэч. У гэтую пару турбулентную інфармацыйнае зацішша нешта вельмі сур'ёзнае рыхтуецца, што зачэпіць усіх нас з вамі. У тым ліку тых, хто з Беларусі выехаў і дзесьці непадалёк знаходзіцца. Вельмі сур'ёзныя рызыкі. І вось у мяне былі пытанні, што случыцца этой осенню в Беларусі. Случыцца. Можа здарыцца дакладна, і я зараз пералішу, што можа здарыцца. Ну і вот было сумежнае пытанне, ці адмыслова Трамп заігрываў з Пуціним, каб выйграць час для канфлікта з Іранам. Як толькі ЗША разабраліся з Іранам, так раптам Трамп называе Пуціна мярзотнікам і вяртае ўкраінцам зброю. Я не магу сказаць увогуле, які вынік аперацыі па Ірану. Ці знішчылі яны ядравую зброю? Ёсць меркаванне, што не знішчылі. Аятола на месцы, таму называць, што тут поспеха дасягнулі, я бы не стаў. Але я бы звярнуў увагу на такую тэндэнцыю. Вот Трамп толькі перамог на выбарах, аперацыя ў Сірыі. Ну, там туркі стараліся, Ізраіль. Ну, я думаю, не абышлося без Трампа, канешне. Ну і аперацыя в Сірыі, Башара Асада няма. Перамены, зноў-такі, якія не зусім зразумела. Кажуць, што гэтых алафітаў там знішчалі цэлыя вёскі. Тым не менш, мінус хаўруснік для Расіі. Так это выглядае. Потым Іран, рукі дайшлі, так? Такі актар вось і зла. Ну а хто наступны? Ці не атрымаецца так, што рукі дойдуць да Ўкраіны ў пазітыўным сэнсе, каб тут паслабляць Расію? А все стратэгічныя эксперты ведаюць, што адно з самых уразлівых месцаў Крамля – это Беларусь, это аперацыя па Беларусі. І тое, што на Беларусь звярнулі ўвагу, тое, што прылятаў Келах, іх жа не палітвязні хвалююць, іх хвалююць стратэгічнае пытанне. Бяспека, каб не было агрэсіі з беларускай тэрыторыі. І, канешне, ядравая зброя, хай сабе тактычная. Плюс тут жа ж базы стаяць расійскія ў Беларусі для выяўлення ракет. Вельмі важная база для ядравай праграмы. Калі што, па іх удар в першую чаргу будзе. Адкуль бы расейцы ядравую ракету не запусцілі, тактычную, любую. Па Беларусі будуць удары. Это все хвалюе амерыканцаў. Тое, што яны звярнулі ўвагу, ну вы разумееце, што паказаў Іран. Паказаў тое, што могуць дзейнічаць рашуча, могуць вылецець стэлцы ў разе патрэбы, скінуць бомбу, якая там бункеры прабівае, могуць знішчаць вайскова-палітычнае кіраўніцтва. Хоць па Беларусі такога наўрад ці рыхтавалі грунтоўна. Но але тым не менш. І гэта вельмі сур'ёзная карта, ведаеце, ў перамовах. І званочак і для Лукашэнкі, і для Пуціна. А Лукашенка больш лёгкая ахвяра, мякка кажучы, ў выпадку чаго? Непрадказальны Трамп,
Это можа быць сур'ёзная праблема, это можа тут проста геапалітычны ландшафт у нашым рэгіёне змяніць. Тым больш што яны могуць рукамі ўкраінцаў вырашыць праблему. Як бы не самыя даць зброю всю неабходную, і вайна можа пераламіцца, і ва ўсім у гэтым будзе граць ролю і Беларусі, будуць дзеянні па Беларусі. Это проста трэба разумець. Што яшчэ можа здарыцца? Варыянт ды наадварот, што здарыцца раззлаваны Пуцін. Таму што Лукашэнку не патрэбная вайна ў Беларусі. Вот это апошняе, што яму патрэбна. Калі здарыцца вайна, это вот яму канец можа быць. А вельмі падаецца, што расейцы нешта рыхтуюць, вельмі хвалююцца датычна Беларусі і хочуць 22 год паўтарыць, а можа быць яшчэ з больш маштабнымі намерамі і наступствамі для Беларусі. Што это можа быць? Што сёння стратэгічныя аналітыкі абмяркоўваюць на канферэнцыях у Еўропе і кажуць: прачынайся, Еўропа. Мы з вами абмяркоўвалі агрэсію з тэрыторыі Беларусі ў кантэксце сувалкаўскай прасторы. Вось такая перамога. Напрыклад, Амерыка не дапамагае Балтыі належным чынам, лёгка дэстабілізаваць, там не гатовыя прыняць на сябе арду расейскую, ніхто ім можа не дапамагчы. Чытаецца гэты варыянт. Але трэба глядзець і на іншыя варыянты, што дзёрнуцца ва ўкраіну. Таму што калі на захадзе прымуць рашэнне пастаўляць зброю, усю, якую украінцы хочуць, это можа кепска для Расіі абернуцца. Дык вось паспрабаваць зрабіць аперацыю на заходнюю Украіну, каб дэстабілізаваць гэту мяжу, каб там не шла зброя. У выпадку патрэбы па Бескідскім танэлі ударыць тактычнай ядравай зброяй. Не раз мы такія варыянты абмяркоўвалі. Яшчэ адзін рэалістычны варыянт. Тут у Европе спадзяюцца 29 год, 30 мы будзем абараняць межы Германіі. Хто вас будзе чакаць? Неаднойчы на эту тэму ўжо мы разважалі. А што, калі яны дэстабілізуюць Польшу? І гэта дэстабілізацыя Польшы імгненная з ударамі па энергетычнай інфраструктуры. Там, не ведаю, падрыхтуюць безліч гэтых дронаў і проста дэстабілізуюць Польшу. І як эфект даміно па ўсёй Европе. Так? І все, Европа з этой вот геапалітычнай барацьбы выбывае. Такі варыянт можа быць. Штосьці карацей яны рыхтуюць, тым больш з-за праблемаў эканамічных, якія на Расію насоўваюцца, у іх не так шмат часу. Гэта для Лукашэнкі вялізная праблема, і для ўсіх беларусаў вайна можа выбухнуць. І трэба назіраць вот за гэтымі вось вучэннямі. Это самы зручны момант закамуфляваць канцэнтрацыю войскаў Беларусі. Вучэнні захад, якія вельмі па-ранейшаму, што б там не заявлялася, што войскі адсунуць, вельмі хвалююць многіх экспертаў, скажу вам так. І вот это вот можа быць момант, калі актывізуецца пятая калона ў Беларусі, неаднойчы мы пра гэта казалі, вось гэтыя пракрамлёўскія генералы, каб правесці аперацыю па Лукашэнку, які тут перашкаджае праводзіць аперацыі з тэрыторыі Беларусі. Таму вось гэтая эскалацыя, пра якую я кажу, міжусобіца ў Беларусі, яна выглядае, што яна не за гарамі. А тое, што ёсць праблемы ўнутры рэжыма з гэтай прарасійскай пятай калонай, вы помніце, быў анансаваны Всебеларускі народны сход, калі ў красавіку 25 года. Яго не адбылося. Не адбылося роўна з прычыны таго, што агенты Крымля, тыя, што рускага міру ў Беларусі хочуць, далучэння да Расіі, яны прасашыліся лапы гэтай гідры, у іхныя там палітычныя партыі, так званыя, Белая Русь. Вось чаму Романова змянілі рускаміраўца, Чамаданаву паставілі старшынёй вот этой партыі Белая Русь. А самая вялікая праблема гэта вот этая вось пракрамлёўскія генералы, з якімі пакуль Лукашенко нічога не можа зрабіць. Бачыце, якая склалася цікавая сітуацыя. Ваявалі з БЧБшнікамі, якія выходзілі там з плакацікамі, што-то данацілі, лайкалі, з шарыкамі, у шкарпэтках на лаўку станавіліся. Удар неймаверны, злачынны нанеслі па беларускім народзе, па нармальных беларусах. Было адно з пытанняў, там, ці лічуе, што рэжым Лукашэнкі чыніць тэрор. Канешне, это тэрор. Не такі, як у 37-м годзе, што суды тройкі і расстрэл, але блізкі да гэтага. Вялікае злачынства, удар. Абласны цэнтр страцілі за 5 год толькі згодна афіцыйнай статыстыцы. А што калі
Ужо ў нас сотні тысячаў людзей з'ехалі, там больш за мільён. Як мы будзем нават пры самых пазітыўных сцэнарах адбудоўваць дзяржаву, якая павінна быць багатай, абароназдольнай, моцнай проста для свайго выжывання? Як? Канешне, вялікія злачынствы. І калі ёсць вокны магчымасцяў неяк эту сітуацыю змяніць, магчымасцямі трэба гэтымі карыстацца. Рэжым шле сігналы, што можам любога выпусціць. У выніку 105 чалавек выпусцілі. Канешне, там ужо некаторым там месяцы засталіся да сканчэння тэрмінаў, тым не менш. 105 выпусцілі палітычных, 167 павязалі. Ну, дзікунства, просто дзікунства. Но давайте гіпатетычна. Есть меркаванне, что это вот не сам Лукашенко, что ему вот это вот палки в колы вставляе прокремлёвская пятая колонна. Калі гэта так, а так можа быць, то ў наших агульных інтарэсах все-таки дыялог, пацяпленне, значыцца, рэпрэсіўнага клімату, прытрымаць вось гэтыя пагрозы санкцыямі, тым больш, это вот удар по простых людзях. А трэба ж таксама разумець, што палітыка — это вот папулярнасць, вага твоя палітычная, твоя медыйная папулярнасць. Людзі баяцца вайны, і людзі баяцца галечы. А вы все санкцыі, Хто будзе любіць галасаваць за вас нават у будучым? Вельмі спрэчнае пытанне. Таму любыя дыялогавыя працэсы, нават вот пагаварыць, дыялог, на медыапляцоўках гэтаму всему трэба спрыяць. Таму што тычыцца лукашэнкаўцаў, такіх вот, ну, якія беларусамі сябе лічаць, але чырвона-зялёнымі, там, ні фашысты, ні сталіністы па поўнай праграме. Ну, сёння ў нашых агульных інтарэсах удар па этой пракрэмлёўскай пятай калоне. І калі вот, як некаторыя мараць, не становіцца Лукашэнкі, а да ўлады адзінаасобна прарываецца гэтая пятая калона, ну, это гарантаваны варыянт пякельнай вайны ў Беларусі і страты любой суб'ектнасці. Вот это ўжо гарантавана. У мяне такое бачанне сітуацыі. Можа быць, я памыляюся. Але я сёння выступаю за дыялог, таму што сітуацыя вельмі казытлівая, вельмі для Беларусі небяспечная. Штосьці там не спрацоўвала ў гэтых вот палітыкаў, так, якія беларускі народ, як яны лічаць, прадстаўляюць. Ну, трэба іншыя варыянты спрабаваць. Ну, вельмі пікантны час, вельмі своеасаблівы. І любым гэтым працэсам дыялогавым, карацей, трэба спрыяць. Асабліва, калі дыялог не з адкрытымі падонкамі і рускаміроўцамі адбываецца, то чаму бы не? Ну, калі вы думаеце, што я памыляюся, што рызык ніякіх няма, ну, хай бы так і было, дай Бог. Ну, не ведаю, сумняваюся. На жаль, вельмі рызыкоўная пара. Ну, у кожным разе, эканамічная дэстабілізацыя ў Расіі. Пакуль з цэнамі на нафту, я так разумею, што з-за ізраільска-іранскай вайны вельмі кепскія гэтыя цэны. Брэнд за $70 каштуе. Юралс, расійскі, это эталонная нафта, таксама там 65, здаецца, зараз. Вельмі высокая цана. Расейцы, ценявы флот, значыцца, плавае, прадаюць, грошы на вайну атрымліваюць. Кепская сітуацыя, але яна можа імкліва змяніцца з нафтай. Можа. Патрэбна, каб цана была блізкай да $40 нафты маркі Юралс. І тады каюк расейцам праз нейкі час. Ну, другі момант, што так, у Расіі задумваюцца, што неабходна будзе правесці дэвальвацыю расійскага рубля. І гэта тут жа эфект на Беларусі. І да такіх варыянтаў таксама трэба быць падрыхтаванымі. Добрых варыянтаў я не бачу. Штосьці будзе восенню, а магчыма, і так выглядае, што можа быць яшчэ і гэтым летам. Што ж, давайце сачыць, чакаю вашых каментароў. Да сустрэчы.